У пасяджэнні ўдзельнічалі кіраўнікі арганізацыі, якія ўваходзяць у састаў камісіі па надзвычайных сітуацыях і намеснікі старшыняў гар райвыканкамаў. Выбар месца правядзення сустрэчы не выпадковы. Менавіта ў ліцэі створаны першы ў краіне цэнтр бяспекі, які штогод наведваюць навучэнцы 7-х і 8-х класаў з усёй вобласці. Установа дазваляе рыхтаваць дзяцей да паводзіна ў надзвычайнай сітуацыі і праводзіць прафілактычную работу. У нашай рэспублікі ўжо ў кожнай вобласці створаны цэнтры бяспекі і даже ўжо не па аднаму цэнтру. Поэтому сегодня при поддержке нашего губернатора Гомельской области разрабатываются региональные центры, которые будут расположены в городе Мозыре, в Петрикове, в Жлобине и в Речице. На сегодняшний день уже найдены места, помещения для этих центров безопасности. И сейчас, будем говорить, осуществляется непосредственно наполнение этих центров. На посяджении комиссии подвели выники работы областной подсистемы попереджения и ликвидации надзвичайных ситуаций в минулом годе, а так само обмерковали реализацию сёлетних мероприемств у галине обороны населенства. Например, провели анализ погроз, которые могут стать причиной узнікнення пажару ў прыродных экасістэмах. Зацверджаны комплекс мер па іх недапушчэнні і аператыўнай ліквідацыі. Агучана аператыўная абстановка па стане водных аб'ектаў напярэдадні вясновай паводкі. У гэтым годзе, як і ў мінулым, неабходнасці ў эвакуацыі людзей хутчэй за ўсё не будзе, аднак небяспечныя ўчасткі вядомыя, як і парадак дзеянняў адказных службаў. Неабходная тэхніка, лодкі і месцы часовага адсялення людзей і жывёл падрыхтаваныя. Ішла размова пра рэспубліканскую акцыю «Адзіны дзень бяспекі», якая праходзіць у краіне до 1 сакавіка. Только благодаря таким встречам и скоординированным действиям мы можем победить, не дай бог, какую-то чрезвычайную ситуацию. В этом году у нас прошло несколько учений по отработке взаимодействия всех органов власти, всех сил. И я хочу сказать, что Гомельская область одна из лидеров в этом направлении. За выдатныя вынікі ў дзейнасці камісіі ў мінулым годзе кіраўнікі арганізацыі і раённых выканаўчых камітэтаў атрымалі ганаровыя граматы Гомельскага аблвыканкама, падзякі абласнога ўправлення МНС і асвод і нагрудныя знакі 60 гадоў дзяржпрамнагляду. Ганна Каральчук, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія Гомель.